Хто пахаваў Наталю Эйсманд? Каго Лукашенко назваў дурным і што будзе, калі ён пойдзе на пенсію? А таксама, што адбываецца з Вадзімам Пракоп'евым і дзе ён цяпер? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Пасля безгалосых нарад Лукашенко на 3 дні знік з публічнага кола, але пасля зноў аб'явіўся. Раніцай 25 снежня ён паляцеў у Санкт-Петербург на пасяджэнне вышэйшага еўразійскага эканамічнага савета. Голас да яго вярнуцца не паспеў, але нават так Лукашенко зрабіў некалькі неадназначных заяў яшчэ да пачатку афіцыйных мерапрыемстваў. Напрыклад, ён назваў вярхоўнага прадстаўніка ЕС па замежных справах Жозепа Борреля дурным чалавекам. Боррель говорил, да, в Евросоюзе о том, что чуть ли не Россия собирается напасть на НАТО. То есть вот сейчас с Украиной разберемся. Слушай, ну это дурь. Это человек дурной просто, понимаете? Он дурак. Он к политике не имеет никакого отношения. Если бы он умный был, он бы подумал так по-хозяйски. Нам с Россией, дай бог, с этими проблемами разобраться. Мы что, на эти проблемы наслаивать будем новые? Тут нагадаем, што Боррель у нядаўнім інтэрв'ю заявіў, што Путін вырашыў весці вайну да поўнай перамогі і што ва ўкраіне на кон пастаўлена існаванне Еўрасаюза. Малаверагодна, што Лукашенко чытаў інтэрв'ю еўрапейскага палітыка, а проста ў чарговы раз абслужыў расійскую прапаганду і зноў абразіў публічную асобу. Не ўстрымаўся ён і ад уласнага прагнозу па Украине. Думаю, что самый шанс, будем с ними как-то плотнее работать, чтобы они понимали, что это единственный шанс. Если они им не воспользуются, будет вообще крах. Акрамя таго, Лукашенко пракаментаваў і сітуацыю з прэм'ерам Арменіі Ніколам Пашынянам, які не прыехаў у лістападзе ў Мінск, але цяпер прыляцеў у Піцер. Не абышлося без антысеміцкіх жартаў, якія не ўвайшлі ў прапагандысцкую нарэзку. Цытата. «Калі Арменія хоча памерці эканамічна, то мы яе можам страціць. Але я не думаю, што армяне дурныя людзі. Армяне ж разумныя людзі. Там жа няма ніводнага яўрэя». Конец цитаты. Другі дзень саміту для яго удзельнікаў пачаўся з экскурсіі з Пуціным па піцерскіх палацах, але Лукашенко праігнараваў запрашэнне свайго старэйшага брата і замест культурнай праграмы правёў перамовы з прэзідэнтам Азербайджана Ільхамам Аліевым і паслом Беларусі ў Расіі Дмітрыем Крутым. На мінулым тыдні мы расказвалі пра папраўкі ў закон аб прэзідэнце Рэспублікі Беларусь, які дае Лукашэнку і ягоным дзецям недатыкальнасць пасля сыходу на пенсію. Цяпер сталі вядомыя падрабязнасці. Члены сям'і Лукашэнкі атрымалі такія ж гарантыі, як і ён сам. Нікога з іх нельга затрымліваць ці нейкім чынам пазбаўляць асабістай свабоды. Таксама усе яны, як і Лукашенка, атрымаюць дзяржаўную ахову, пажыццёвае медычнае абслугоўванне і страхаванне за кошт бюджэту. Таксама, калі Лукашенко ўсё ж сыдзе на пенсію, то ён атрымае ва ўласнасць адну са сваіх рэзідэнцый і будзе пазбаўлены ад падаходнага падатку на гэтую маёмасць. Цікава таксама, што ён сам будзе выбіраць, у якой рэзідэнцыі пасяліцца. Таксама стала вядомая і лукашэнкаўская пенсія. Пасля сыходу з пасады ён працягне атрымліваць свой прэзідэнцкі заробак, а гэта неблагія грошы, каля 4000 даляраў. А ў выпадку смерці Лукашэнкі такую ж суму будуць плаціць кожнаму з членаў яго сям'і. Сёння зноў судзілі Вадзіма Пракоп'ева, і зноў завочна, і зноў далі 25 гадоў. Такі вырак былому рэстаратару вынес брэсцкі абласны суд. Цяпер Пракоп'ева судзілі і прызналі вінаватым ажно па 5 артыкулах крымінальнага кодексу, сярод якіх абраза Лукашэнкі, а таксама удзел ва ўзброеным фарміраванні і распальванне варожасці. Тут нагадаем, што улетку Вадзіма ўжо судзілі і таксама далі яму тыя ж 25 гадоў зняволення. Сам Пракоп'еў даўно знаходзіцца за мяжою. Апошнім часам ён жыў у Польшы, але цяпер радыкальна змяніў жыццё і перабраўся ў ЗША. Там ён збіраецца займацца бізнесам, але дэталі, праўда, агучваць не хоча. Пракоп'еў з гонарам расказвае, што стаў дыстанцыйным слухачом палітычнага курсу ў адным з амерыканскіх коледжаў. Там палітык вырашыў пацікавіцца традыцыямі амерыканскага дзяржаўнага кіравання і дыпламатыі. Facebook пахаваў Наталю Эйсманд.
Усі, хто заходзіць на старонку прэс-сакратаркі Лукашэнкі ў сацыяльнай сетцы, бачаць па знаку светлая памяць, а карыстальнікам прапануюць дзяліцца ўспамінамі пра яе. Сама жа прэс-сакратарка цяпер, імаверна, знаходзіцца разам са сваім кіраўніком у Санкт-Петербургу. Facebook хавае яе ўжо не ў першы раз. Раней такое здаралася 2 гады таму. Магчыма, яе старонка проста была ўзламаная, альбо карыстальнікі вырашылі яе патроліць і закідалі Facebook паведамленнямі, што яе не стала. Катастрофа адбываецца на беларускай мяжы. Напярэдадні калядаў радыкальна ўскладнілася сітуацыя на заходніх межах Беларусі, дзе закрытыя многія пункты пропуску. Гэта прывяло да жудасных аўтамабільных чэргаў, у якіх людзям даводзілася стаяць па 2 сутак. На мяжы з Літвою некаторыя стаялі па 50 гадзін, а на беларуска-польскай мяжы яшчэ больш, даходзіла аж да 3 сутак. Прычынамі затораў называюць розныя. Хтосьці наракае на беларускіх мытнікаў, якія трасуць рэчы ў машынах, а таксама на КДБ, якія ладзяць праверкі. Іншыя абвінавачваюць літоўскіх і польскіх пагранічнікаў. Сітуацыя крыху палепшыла 25 снежня. Час пераходу мяжы скараціўся да 20 гадзін. З заканчэннем доўгіх выходных у Беларусі і Еўропе чарга істотна паменшала. Апошнім часам прыхільнікі Лукашэнкі ўсё часцей атакуюць адно аднаго, і прычыны для падазрэнняў у варожасці да сістэмы знаходзяцца вельмі сур'ёзныя. 22 снежня Ольга Бондарова глядзела па БТ-шоу «Фактор Бай» і пабачыла ў журы рэпера Сярогу ў бомберы з палосамі, спалучэнне якіх ужо даўно выклікае ў ябацік шал і раздражэнне. У гэтым інфаказачка пабачыла накат на шчырых патрыётаў, якія нібыта паўсталі ў 20-м годзе за Лукашэнку. Дасталася і вядоўцы, чый выгляд паказаўся Бондаравай недастаткова маральным і духоўным. Адыёзная даносчыца звярнулася да Міністэрства інфармацыі з просьбай утаймаваць БТшнікаў, якія накаляюць атмасферу перад выбарамі. Прапагандыстаў масава адпраўляюць у дэпутаты, вылучаюць нават самых адыёзных. Калі раней супрацоўнікаў дзяржсмі ў палітыцы былі адзінкі, то цяпер прасцей пералічыць тых, хто ў кандыдаты не збіраецца. Адныя спрабуюць трапіць у палату прадстаўнікоў на пастаянны заробак, іншых адпраўляюць у Мінгарсавет. Сярод патэнцыйных кандыдатаў у парламент дырэктар нацыянальнай бібліятэкі Вадзім Гігін, а таксама прэс-сакратарка Генпракуратуры Анжаліка Курчак. У мінскім гарадскім савеце колькасць тэлеперсанажаў будзе яшчэ большая. Сярод іх і кіраўнік белтэлерадыёкампаніі Іван Эйсмант, і гендырэктар Мінск-навінаў і старшыня праўладнага саюза журналістаў Андрэй Крывашею, а таксама нарэшце вырашыў дадаткова рэалізаваць сябе і вядучы СТБ Яўген Пуставы. Што з сябе уяўляе цяперашняя выбарчая сістэма Беларусі? Найлепш гэта ахарактарызаваў Олег Гайдукевіч. Старшыня ліберальна-дэмакратычнай партыі заявіў, што нават ягоны палавы орган зможа выйграць выбары. Одна грязь в нос. Про меня за эти 4 года написали уже не знаю про что. Даже половые органы мы обсуждали. Но я им ответил, даже мой половой орган выиграет у вас выборы. Даже он. На любых выборах. Пры такім адміністрацыйным рэсурсе, калі ніводны апазіцыянер і незалежны назіральнік не будзе дапушчаны да выбараў, сапраўды нават Чэлес Гайдукевіча мае шанец прайсці ў парламент. Галоўнае, не выстаўляць супраць яго іншага ябацьку, каб нікога не пакрыўдзіць. Хапун адбыўся ў Баранавічах. Сілавікі затрымалі найменш 8 чалавек. Усіх іх прымусілі зняцца ў відэа і ўсіх вінавацяць у пратэстах 20-го года. Імаверна, людзей вылічылі па відэазапісах з пратэстаў, якія дэманструюцца ў роліку сілавікоў. Не абышлося і без дзекаў. Аднаго з затрыманых змусілі ў слязах званіць сваёй дзяўчыне і справаздачыцца пра затрыманне. Імаверна, цяпер мужчынам пагражае крымінальная справа па 342 артыкуле – пакаранне да 3 гадоў калоніі. Танец дзіцячага ранішніка ў Бабруйску парваў тык-ток. Маладая маці выклала ў садсетку відэа з навагодняга свята сваёй дачкі. На ім танец бабы-ягі і хаткі на ножках пад сумесь біта і курынага кудахтання. Ролік набраў менш чым за тыдзень амаль 8 мільёнаў праглядаў.
Дзе сустрэне Новы год Александр Саладуха? На брэскай трасе. Заслужанага артыста Беларусі спыталі, дзе ён будзе сустракаць святы. А ён адказаў, што 4-ты год запар будзе даваць канцэрт у санаторыі Ружанскі. Ён выйдзе на сцэну ў 22:30 і адразу пасля выступлення паедзе ў Мінск. Там у яго ў першую ноч Новага года запланаваныя яшчэ 2 выступы. Так што 24-й год спевак будзе сустракаць у дарозе на брэскай трасе. Але ён глядзіць на гэта па-філасофску і па-дзелавому адначасова. Пакуль усе адпачываюць, артысту трэба працаваць. З'явіліся свежыя фотаздымкі знакамітага чырвонага касцёла, які забралі ў вернікаў пад выглядам рамонту. Фатаграфіі амаль нічым не адрозніваюцца ад тых, што былі ў сеціве летась адразу пасля закрыцця святыні ў верасні 22-го года. Выбітыя вокны, сляды ад пажару і непрыбранае смецце. Прыхаджане спадзяюцца, што з публікацыі гэтых кадраў гарадскія ўлады дазволяць вернікам вярнуцца ў храм і дапамагчы з яго аднаўленнем. Раней яны ўжо пісалі адкрыты ліст чараўніку Александру Рыгоровичу, спадзяючыся, што Лукашенка злітуецца і дапаможа. Але адабранне храма ў вернікаў ад самага пачатку выглядала палітычным рашэннем, чым рэальнай патрэбай у яго рэканструкцыі. А факт таго, што ўлады нічога ў храме не робяць, гэтую гіпотэзу толькі пацвярджае. Як выглядаюць святочныя наборы, якія каштуюць 2500 рублёў за кілаграм? Блогер Какабай апублікаваў здымкі падарункавых камплектаў, якія прадаюцца ў адной з кандытарскіх крамаў. Непадрыхтаванага пакупніка цэны могуць шакаваць. Іспанскі набор солі са спецыямі вагой 328 грам каштуе 400 рублёў. Але больш эфектна выглядае навагодні набор з кавай, цукеркамі і іншымі прадуктамі за 550 рублёў. За кіло атрымліваецца амаль 2500 рублёў. Ці можаце вы дазволіць сабе такія падарункі? Вось такія навіны аўторка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце свае заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.